Не катэхеза з ксяндзом Андрэем Бураком. Не урок, але размова. Простыя адказы на складаныя пытанні. Похваленный Иисус Христос, наши дорогие радио и телеслухачи. Сегодня у нас у гостях ксёндз Андрей Бурак, які адказаны за моладзь у Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. І тэма нашай сённяшняй сустрэчы будзе пра соцсеткі. Хочам мы таго ці не, але соцсеткі зараз маюць уплыў на наше жыццё вельмі вялікае. Таму трэба разабрацца з імі, памарыць, падумаць, як з імі ўзаемадзейнічаць. І на пачатку такія агульныя пытанні. Першае наша пытанне будзе: колькі ўвогуле, па вашаму меркаванню, трэба праводзіць у соцсетках, каб гэта было не напружна для дзіцяці, для моладзі, каб гэта не было падставай для трывогі? Як кажуць, мы самі вялікія дзеці, таму, напэўна, у кожнага індывідуальна, якім крытэрыям карыстацца, можа лепей карыстацца так, што час не павінен перавялічваць часу, праводзеную з іншымі людзьмі, можа так вось. А калі бацькам трэба пачаць турбавацца, дзе ёсць гэта мяжа, каб... Размаўляючы з рознымі людзьмі, нават з адной сям'ёй, напрыклад, бачна, што дзеці розныя, ўсё ж такі Бог стварыў усіх індывідуальна, і як і ў выпадках соцсетак, так і ў выпадках увогуле выхавання, напэўна, цяжка сказаць, што гэтаму дзіцяці столькі трэба, гэтаму дзіцяці столькі. То есть, калі бацькі ўсё ж такі прысвячаюць час для дзяцей, ведаюць яго характар, умоўна, нейкія трывогі дзіцяці, праводзяць з ім час, размаўляюць, напэўна, ўсё гэта павінна неяк выяўляцца праз размову, ўсё павінна быць індывідуальна. Як зразумець, ад чаго чалавек можа хавацца ў соцсетках? Калі ён зашмат бавіць часу у іх, у гэтай віртуальнай прасторы? Хіба трэба пачаць з таго, што гэта небяспека для нас, дарослых. То есть это не пытанне да дзяцей, што дзеці не ўмеюць карыстацца інтэрнэтам, не ўмеюць карыстацца прыватнай інфармацыяй нейкай. Гэта таксама вялікая спакуса для нас, дарослых, і мы, якія самі не зусім правільна, можа, карыстаемся, размяркоўваем час, напэўна, не можам даваць добрыя парады дзецям. Так, і таму, скажам, дзяцей трэба выхоўваць, гэта абавязак бацькоў. Дзеці, напэўна, не здольныя да ўсяго крытычнага, і таму павінна быць гэтая, напэўна, размова. Сацыяльныя сеткі добра скрываюць адказнасць асабістую. І кажу, гэта не толькі лёгка для дзяцей, для нас таксама. Мы часам называем касцёл ананімны, калі нібыта цэлы касцёл людзей, але няма канкрэтных асобаў. І усе нібыта ёсць, але все разумеюць, што гэта не мая адказнасць, гэта ці святар, ці іншы чалавек. І гэта нам таксама дазваляе адчуваць пэўны камфорт. Тое самае з сацыяльнымі сеткамі, гэта магчымасць выказваць свае думкі, жаданне неяк праявіць сябе, пры тым, што не дзесьці схавацца ад крытыкі нейкай, такое, што гэта не я, гэта штосьці агульнае, ці я пажартаваў, гэтак далей. Гэта штосьці натуральнае для чалавека, гэтую нейкую частку хаваць адказнасці. Сацыяльная сетка як магчымасць праявы сябе у тых сферах, якімі мы саромеемся, скажам так, з кімсьці размаўляць, бо можам адразу пачуць крытыку, ці гэта людзі, з якімі мы маем цесныя стасункі. Сацыяльныя сеткі ўсё ж такі дазваляюць мець стасункі, скажам, з людзьмі, з якімі можам і не сустрэцца. Так, ёсць такое. А вы сказалі, што крытычна падыходзіць да гэтага пытання, ці трэба дапамагаць дзецям у гэтым падыходзе, ці трэба ўлазіць у іх гэту мяжу соцсетак, ці трэба праглядваць гэтыя соцсеткі, браць іх тэлефон у рукі свае і праглядваць? Напэўна,
я б, можа, не казаў бацькоўскі кантроль, да, але вось нейкая ахова бацькоўская, так трэба казаць, да, ёсць шмат небяспекаў, на жаль, ёсць не надта добрыя людзі, якія часам і дзецьмі карыстаюцца, дзяцей легчэй падмануць. На жаль, вось цікава глядзець навіны нашы беларускія, і калі дарослых людзей там разводзяць на грошы, ну, найчасцей, можа, не сацыяльныя сеткі, а праз тэлефоны, здаецца, ну, вось як так вось чалавека падманулі, неяк угаварылі яго такія вялікія сумы аддаць, вось гэтай махляры. Вось, і напэўна, калі б гэты чалавек меў, скажем, такія шмат размоў з іншымі, да, меў людзей, якім давярае, магчыма, гэтыя людзі маглі б неяк паўплываць. Тое самае з дзецьмі, якіх, напэўна, нашмат лягчэй неяк пераканаць у нейкіх рэчаў, у якіх яны недасведчаны, і яны могуць лічыць, што вось так правільна, да, вось яны не могуць паставіць адразу межы, да, вось што дазволена, што не дазволена, і гэта павінны рабіць бацькі, да, то есть выхоўваць дзіця, паказваць, што вось гэта та сфера, дзе ну, ты павінен сябе бараніць, да, ці не павінен дазваляць камусьці вось прасіць аб той ці іншай інфармацыі. То есть я лічу гэта, ну, не кантроль бацькоўскі, а вось такая ахова бацькоўская, і сацыяльныя сеткі гэта таксама тая сфера, за якой трэба сачыць, вось, скажем так. Трэба сачыць, то есть усё ж такі раз на раз трэба вось праглядаць іх там. Ну, я лічу, тут пытанне, колькі гадоў дзіцяці. Ну, напэўна, калі дзіцяці 5 гадоў, яна карыстаецца сацыяльнымі сеткамі, ці ўвогуле гэта патрэбна, да, то есть чаму вось у дзіцяці ёсць такая патрэба, ці бацькі да гэтага схіляюць, каб дзіця чымсьці заняць. Калі дзіця ўжывае розум, ну, напэўна, можна размаўляць, да, тут не пытанне некага кантролю, ну, што мы там вымушаем, вось, што забіраем тэлефон, да, калі жадаем, то есть як у турме, ці нейкі кантроль такі, дзе чалавек наадварот ад нас хаваецца, да, што вось мы можам штосьці ўчыніць, штосьці пракантраляваць, але дзіця павінна адчуваць, што, ну, бацькі гэта робяць з апекай, да, што ну, вось мы жадаем паглядзець тое, ці няма там чагосьці небяспечнага. Пры тым, што гэта можа быць размова з дзецьмі, не дзе бацькі прымушаюць, але дзе бацькі разам з дзецьмі, да, вось дзеці разумеюць, што ну, яны не да канца ўмеюць карыстацца, да, ці бацькі гэта тыя, хто ім дапамагае гэтыя адносіны будаваць. Напэўна, многія, напрыклад, разам робяць хатнія заданні, да, дзеці не адчуваюць у гэтым некага ўмяшальніцтва бацькоў, іхнае жыццё, адукацыю, але нейкую падтрымку, то есть самае можа быць і сацыяльнымі сеткамі, да, можна па-рознаму дзіця зацікавіць, бацькі тоже могуць цікавіцца вось такой сферай, вось публічнасці дзіцяці, да, вось пытанне, як гэта прыпаднесці дзіцяці, вось. Ну так. Мне таксама вельмі падабаецца, вось калі ўсё ж такі бацькі, яны якімсьці чынам удзельнічаюць у жыцці свайго дзіцяці. Они не дзеці там у старонку, а вось яны тут разам побач. Таму вось такі выбудоўваюцца такія вось цёплыя адносіны паміж бацькамі і дзяцьмі. Часта вось атрымліваецца так, што чалавек аддае перавагу кантакту онлайн. То есть ён больш размаўляе ўсё ж такі у соцсетках, чым вось ужывую, то як пераканаць сябраў тым, што ўсё ж такі трэба размаўляць ужывую, што жывыя сустрэчы маюць больш вялікую цэну і што яны маюць вялікую патрэбу? Пераканаць, ну, складана, сапраўды, на жаль, ну, мы не сацыолагі, вось, не маркетолагі, але вось назіраючы, бачна, як, ну, напрыклад, рэклама, тэлебачанне, то есть оно так пабудавана, што ўплывае на псіхалогію чалавека, чалавека гэта моцна, ну, захапляе, зацягвае, так вось, скажем, тое, што цяжка кантраляваць. І ёсць шмат рэчаў, якія патрабуюць нейкае укладанне сілаў, да, вось, і, напэўна, гэта не заўсёды хочацца. Вось якраз такі сацыяльныя сеткі, інтэрнэт, ну, там, дзе, вось, не трэба напрыгацца, да, там шмат кантэнту, немагчыма праглядзець усе навіны, немагчыма ўсе фільмы пераглядзець, калі толькі скончыцца, можна новае знайсці, да, то есть няма ні пачатку, ні канца, і гэта сапраўды стварае такую атмасферу, дзе чалавеку з гэтага цяжка выйсці, да, то есть калі чалавек свае рамкі не ставіць нейкія, а гэта заўсёды вымаганні.
Як схіліць чалавека да нейкага вымагання, ну напэўна, ну нейкая размова, я не ведаю, ці магчыма сябра пераканаць, што асабістае спатканне лепшае, да, толькі практыкай. Ну, у сэнсе, калі, не знаю, мы разам ідзем на футбол, вось чалавек атрымаў нейкі добры вопыт, такім чынам можа, да, што нам гэта падабаецца, разам праводзіць час. Калі гэта сужанскія адносіны, не ведаю, ці з дзіцяці, ну, паказаць, вось, калі дзіцяці таксама прыемна, да, можна сказаць, што вось, мы будзем гэта неяк паўтараць. Калі чалавек не жадае, калі ў адносінах да дзяцей, можа, сяброў, ну, можна прасіць, што, ну, я гэтага патрабую, да, то есть, ну, вось, я бы жадаў з той пагуляць, не ведаю, прайсціся, вось, он скажа там, не знаю, жадаю в сацыяльных сетках сядзець, але скажа, што, ну, мне гэта важна, вось, да, з нейкай ахвяры для мяне, можа, такі чын лепшы, чым прымус ці спрэчкі наконт таго, што лепей, да, вось, сядзець у тэлефоне ці неяк вось будаваць нейкія адносіны. Я не ведаю так з погляду усіх людзей, але напэўна больш-менш і падлеткі і моладзь разумее нейкую небяспеку ў сэнсе сацыяльных сетак, што гэта не тое, што будуе іхняе жыццё. Ну, я не сустракаў такіх людзей, якія б сказалі, што вось я жадаю 24/7 сядзець у тэлефоне, гэта найлепшае, што ёсць у маім жыцці, і лепшага няма, вось я гэта выбіраю. Большасць, ну, гэта зацягвае, прываблівае, але многія разумеюць, што, ну, трэба прысвячаць час на іншыя рэчы, якія патрабуюць вымаганняў, сілаў, але яны разумеюць, што тое таксама добрае, да, вось, і тут ужо пытанне можа неяк падтрымліваць адзін аднаго вось у гэтых справах добрых, дзе мы прыкладаем намаганні. У нас ёсць яшчэ пытанне ад моладзі, і першае пытанне ад моладзі вось такое. Калі не знайшоў сабе пару ў каталіцкай суполкі, ці можна карыстацца распаўсюджанымі чатамі для знаёмства? Ну, есть такі, напрыклад, внегласны Леонардо да Вінчик, например, напрыклад, ці штосьці такое. Я сам, вось, шчыра кажучы, сустракаўся з такой праблемай, што не заўсёды нават у моладзевай суполцы магу знайсці чалавека для сябе, вось з кім бы я хацеў пабудаваць якія больш глыбокія адносіны. Не з першага разу гэта можа удаецца. Таму ці чаты вось гэтыя для знаёмстваў, гэта патрэбна использовать, ці ўсё ж такі гэта штосьці дрэннае? Я ведаю вопыт, можа, не з нашых каталіцкіх, то есть людзей, якія пазнаёміліся, там больш датычыць спраў асоб больш дарослых, ну, скажем, можа, не моладзі такіх, ну, не пажылых людзей, але сталых людзей, да, якія ўжо ведаюць, што ад жыцця жадаюць, і сапраўды гэтыя саюзы даволі добрыя. Вось, бо вось такое жаданне было, да, дзесьці знайсці. Напэўна, гэта добрая магчымасць. Я, на жаль, іх не штрудзіраваў, скажем, не магу сказаць, колькі там людзей, ну, не то, што падстаўных, да, бо я таксама магу зарэгістравацца не для таго, каб пазнаёміцца, кагосьці пажартаваць, так, час правесці, да, то есть, нібыта я маю мэту кагосьці знайсці, а насамрэч, ну, для мяне гэта вось нейкае добрае правядзенне часу, і гэта можа быць такой крыху выкарыстаннем чалавека, да, што чалавек выказвае нейкія пачуцці, а я вось пытаюся неяк просто так вот альбо пасмяяцца з чалавека, альбо просто мне вось прыемна так праводзіць час. Я не ведаю, магчыма, такіх людзей няма, спадзяюся, што калі ёсць нейкія платформы каталіцкія, ну, не каталіцкія, можа, нават хрысціянскія, што такіх яшчэ менш, да, бо людзі ўсё ж такі маюць нейкія маральныя прынцыпы адказнасці за іншую асобу. Не лічу гэта чымсьці дрэнным. Напэўна, час наш такі, што, ну, людзям цяжка выхадзіць з гэтай сферы камфорту. Насамрэч шмат моладзі, якая ходзіць на сустрэчы, якраз такі шукае гэтых адносінаў, і гэта таксама не дрэнна, бо такі ўзрост так стварыў Бог чалавека, да, калі чалавек шукае нейкай сваёй другой паловы, вось праявы гэтых найлепшых пачуццяў, кахання, жадае іх праявіць, але так як эта сфера вельмі інтымная, такая асабістая чалавеку вельмі складана неяк адкрыцца, да. Сацыяльныя сеткі ці такія знаёмствы, ну, даюць магчымасць нейкай крыху ананімнасці, у сэнсе неяк абараніцца, да, то есть калі што чалавек не высмее, што калі ўсе даведаюцца, што я маю такія пачуцці да кагосьці, да, там кожны разумее, што я на той платформе вось для таго, каб пазнаёміцца, ёсць нейкая ахова
нейкай вось такой інтымнасці маёй асабовасці, таму я ўсё ж таки лічу, што гэта нядрэнная магчымасць. Я бы нашых, па-першае, католікаў перасцерагаў, каб гэта выкарыстоўваць толькі для забавы, скажем, калі людзі там, скажем, шукаюць сур'ёзных адной, каб не карыстацца людзьмі. Вось калі ўжо бярэм нейкую адказнасць, то таксама адказваем за тыя словы, тыя нейкія абяцанні, якія складаем іншай асобе. Мы насамрэч таксама ў планах маем нашага душпастырства, вось ці платформу можа не, для гэтага трэба спецыялісты, каб стварыць, але моладзь выказвалася, вось, ці не зрабіць нейкія сустрэчы, менавіта каб людзі, якія прыйдуць, ужо разумелі, што сустрэча, каб пазнаёміцца. Вось, магчыма, калі дасць Бог у наступным годзе вось такую сустрэчу, скажем, не онлайн, але вось калі ўсе разам збіраюцца з такой мэтай канкрэтнай, кагосьці знайсці ці вось пазнаёміцца бліжэй для нейкіх больш глыбокіх адносін. Таму я вельмі пазітыўна стаўлюся да гэтых спраў. Добра. Вельмі так цікава. Усё ж такі, мабыць, лепей карыстацца якімісьці офлайн сродкамі, вось як вы адказалі, што у планах зрабіць, каб збылі такія сустрэчы, але каб людзі на них прыходзілі, то лепей усё ж такі бачыць чалавека, чым дзесьці шукаць яго ў соцсетках. Вось ён можа там паставіць любы фотаздымак, можа нават і не свой таксама, і ўзрост таксама не свой, то лепей, магчыма, ўсё ж такі офлайн сустрэчы. Без асабістай сустрэчы, напэўна, немагчыма будаваць адносіны, скажем, глыбокія, але як сродак пачатку, чаму не? Вось калі чалавек тым больш, напрыклад, не мае вопыту якога, на жаль, вось як бы дзіўна не гучала, мы ўсё больш сацыяльныя, мы ўсё больш в сацыяльных сетках, але становімся больш адзінокімі, не? Вось гэтая адсутнасць вопыта такой асабістай сустрэчы, дзе трэба адказваць за словы, дзе трэба вучыцца не камунікаваць з чалавекам, саступаць і гэтак далей. Вось яна якраз такі прыводзіць да таго, што мы саромеемся адзін аднаго, то есть складана пабудаваць адносіны з іншай асобай, вось нейкая адказнасць. І можа ў такі, скажем, сферы, як першы крок, вось чалавек, які не мае вопыту, сароміцца моцна, вось як пачаць, што зразумела, што гэта павінна прыводзіць пазней да сустрэч такіх асабістых. Гэта, напэўна, зноў жа справа асабістая, камусьці гэта бліжэй, камусьці іншае. Я не лічу, што не трэба карыстацца нейкім сучаснымі тэхналогіямі, якія даюць магчымасць. Вось магчымасці трэба выкарыстаць, небяспекі трэба нейкіх пазбягаць, аб іх ведаць, але калі свет дае пэўныя магчымасці, то чаму на дабру гэта не скарыстацца? І так можна падманваць, у сэнсе можна і асабіста сустрэцца, чалавек можа выдаваць сабе іншую асобу. Чалавек не абавязкова любіць канкрэтную персону, вось чалавеку нейкія якасці здаюцца вось прыемнымі, і чалавек сам сабе воображае нейкую асобу, якая сапраўды не існуе, вось і мы сапраўды любім не таго чалавека, а вось тое, што ў сваёй галаве думаем і так далей. Тое самае з онлайн, то есть калі не бачым чалавека, любім нейкі вобраз. Вось таму сапраўды толькі размова, сустрэч. Калі жадаем чагосьці глыбокага, то сапраўды трэба сустракацца. Калі, конечно, не жадаем мець какого-то там онлайн сябра, які там далёка дзесьці, так для добрых пачуццяў, нейкіх размоў. Калі так, то напэўна магчыма. Дзякую, Ксёндз Андрэй. Я вось таксама згодны з гэтым, што трэба ўсё ж такі пабачыцца з чалавекам, усё ж такі, каб любіць не той вобраз, які ў галаве ў нас стварыўся, а ўсё ж такі, каб паглядзець, хто ён такі, што за чалавек. Ёсць, як факт скажу, што недзе чытаў ці слухаў, што адзін чалавек у інтэрнэце зрабіў праз штучны інтэлект такі вось, як гэта даже распавесці, як бы ад сябе штучны інтэлект адказваў другому чалавеку. І вось гэта было зроблена наконт для таго, каб інтэлект сам за яго ўсё зрабіў, а ён ужо прыйшоў на ўсё гатове.
Гэта к таму, што вось усё ж такі мне вось здаецца, што ўсё ж такі давяраць вось гэтым соцсеткам і вось гэтаму знаёмству праз соцсеткі, гэта вельмі такая справа небяспечная у тым сэнсе, што вось нейкі чалавек можа так зрабіць. Яшчэ пытанне ад моладзі ёсць. Ёсць такая норма ў некаторых сем'ях адбіраць гаджет у дзіцёнка ці падлетка як пакаранне. Напрыклад, калі ён дрэнна скончыў чвэрць, то забірай тэлефон на месяц. Гэта правільна? Гэта дапушчальна так рабіць? Ці ўсё ж? Ну, я лічу, што дзяцей трэба выхоўваць. Пакаранне, напэўна, павінна быць. Вось тут зноў жа бацькі павінны вырашаць, якое мы часам з моладдзю спрачаемся. Трэба біць дзяцей, не трэба біць дзяцей, вельмі тонкае пытанне адносна фізычнай сілы. Але, напэўна, дзіця павінна адчуваць адказнасць паміж дабром і злом, да? Што учынкі маюць наступствы. Зразумела, што выхаванне не можа быць з пункту гледжання сілы, да, што я дарослы, вось мы бацькі, мы вырашым, што рабіць, да, што дзіця не адчувае, што можа мець гарант любові з боку бацькоў, да, ці вось бацькі робяць з пункту гледжання нейкіх правілаў, да, якія абгавораны з дзіцём. Вось. Ці за дрэнную навуку трэба забіраць? Ну, пытанне, чаму дзіця плохо вучылася? Часам, можа, дзіцяці складана, можа, празмаўляць трэба вось са свайго вопыту, з размовы з маімі бацькамі, з дарослымі. Часам выкладчыкі, якія ставіць сябе дрэнна, скажем, да, пужаюць дзіця, становіцца прычынай неахвоты дзіцяці вучыць той ці іншы прадмет. Можа, дзіцяці здольнасці ёсць, але сама атмасфера в школе, там падыход вось можа пужаць дзіця, што зразумела ўплывае на адзнакі. Таму тут трэба размова. Але, ну, калі дзіця леніцца, не знаю, сядзіць толькі ў тэлефоне, ну, напэўна, можа быць размова, да, што ёсць умовы нейкага стымулу, вось ты добра вучышся, ёсць такія дазволы, да, то есть чалавек разумее, якую ўзнагароду можа атрымаць, чалавек разумее, якія наступствы ёсць, не знаю, там, не прыбіраю ў комнаце, там, гэта яго абавязак, павінен гэта адчуваць, ну, ёсць наступствы, да, твайго жыцця, за табой сочаць, мы для таго, каб дапамагаць адзін аднаму. Гэта не толькі справа нейкага наказання ў тым нашага самарэалізацыі, да, што нас дзіця там пакрыўдзіла, што нам не дапамагае дома, то мы вось яму там вось выяўляем, так, хай ён таксама церпіць. Але варта разумець, гэта справа выхавання, так, дзіця стане дарослым, будзе адказваць за сваё жыццё, павінна адчуваць адказнасць за іншага чалавека, да, вось, каб не быў такім эгаістам, каб спачуваў, разумеў, што ўсё, што ён чыніць, таксама мае наступствы. Таму я лічу, што спробы пакарання ці выхавання павінны быць. Ну, тут справа больш вось гэтай адказнасці за ўчынкі, да, вось за дабро ёсць узнагарода, за зло ёсць таксама пэўныя наступствы, і дзіця за сваё жыццё таксама павінна адчуваць адказнасць, да, што это не бацькі вучаць яго ў школе, ці для іх гэта трэба, але, ну, дзіця гэта вучыцца, дзіця штосьці за домам сочыць, это таксама яго адказнасць, да, за пакой, за паводзіны, за цішыню ў доме і так далей, да, што кожны ў сям'і мае адказнасць і гэтыя ўчынкі маюць наступствы. Вось. Ну, напэўна, тут таксама варта даваць са свайго боку добры прыклад. Можа, дзіця таксама бачыць, калі бацькі кажуць, што, не знаю, мы там на рабоце прагульваем, вось, таму што сядзім у тэлефоне, вось мы сабе таксама забараняем. Ну, у сэнсе, што дзіця разумее, што гэтыя наступствы, нейкае абмежаванне датычыць і дарослых, якія, скажам, парушаюць нейкія нормы, якія сабе ўстанавілі для пэўнага дабра, што можа даць дзіцяці зразумець, што гэта не толькі прэрагатыва дзяцей, да, кожнага адказнасць і ёсць тыя ці іншыя наступствы. Якім чынам наказваць? Ну, кажу, гэта ўжо трэба на дзіця глядзець, кожны індывідуальны, трэба, каб бацькі вось самі нейкім чынам акрэслілі гэта. То бок трэба ўсё ж такі паказаць, што вось гэта тое, што робіць дзіця, мае наступствы, што гэта датычыць не толькі дзіця, што і ў дарослых такія ж ёсць пытанні. І яшчэ вось, што трэба вось некае пакаранне, ну как пакаранне,
да, пакаранне зрабіць дзіця не для таго, каб паказаць, што мы пакрыўдзіліся як бацькі, а для таго, каб паказаць, што кожны ўчынак мае наступствы, і гэта як такой метад выхавання. Так, я разумею. Так, ну і трэба памятаць важны элемент, не, то есть выхаванне, я ўсё ж таки лічу, справа адказнасці павінна быць, да, што за зло ёсць наступствы, мне здаецца, гэта важна, каб дзіця адчувала. Не баялася гэтага, да, але ну, не ведаю, мы дарослыя людзі, таксама у нас у семінарыі быў прэфект, ну, калі там штосьці не тое робіш, там не вучыцца, калі трэба, парушаеш нейкі парадак, там можа больш строга, скажам, чым у свецкім жыцці, але ну, калі прэфект наказваў за тое, што я парушаю, ну, напрыклад, ну, дарослы чалавек разумее, гэта не віна прэфекта, ну, я сам вінават, да, што там штосьці парушыў, ведаў, што так нельга, але рабіў, і, скажам, такія пакаранні, як ну, напраўленне, да, чалавек разумее, што вось гэтым я напраўляю сваю шкоду, ці неяк вось разумею, што тое, што рабіў, не такое дрэннае. Важна, каб дзіця гэта адчувала, і сапраўды гэта добра фармуе чалавеку як асобу. Добра. Вось такі таксама прывяду факты свайго жыцця, што ўсё ж такі на вучобу таксама уплываюць і адносіны настаўнікаў да самого дзіця, да самого вучня. Вось, напрыклад, калі замежную мову вывучаў у школе, то спачатку яна мне не вельмі падабалася, ну вось па якімсьці невядомым прычынам, але потым, калі я зарабіў першую сваю вельмі выдатную адзнаку по гэтаму прадмету, вось і мне такая вось паявіўся стымул вывучаць гэту мову і вучыцца таксама і на гэтым прадмеце. Ёсць таксама у нас пытанні ад бацькоў. Першае з іх гэта пытанне, ёсць зараз такая з'ява, як iPad Kids. Вось вы гаварылі, што вось у 5 лет, 5 гадоў, каб ці мы дазволілі дзіцю вось мець планшет ці доступ да соцсетак. Вось тут ёсць такое пытанне, ці вот планшет ці тэлефон у руках з 2 гадоў, напрыклад. Чым блага? У бацькоў больш вольнага часу, а дзіцё на чымсьці заняты. У чым вось ёсць небяцека для дзіця у гэтым і для дарослых? Хорошо, ну я, можа, дрэнны педагог, псіхолагаў таксама трэба пытаць наступствы. Ну, чалавек створаны, па-першае, ўсё ж такі праводзіць час, да, то есть не здарма пасля родаў, да, вось важна гэты кантакт дзіцяці з бацькамі, да, ўсё ж такі дзіця адчувае гэтую повязь праз дотыкі, да, выхаванне дзяцей, гэта не толькі слова, якраз такі, ну, маленькія дзеці, яны вельмі тактильныя, гэта важны элемент у стаўленні чалавека, адчуванне бацькоў, любові іхнай, прыняцце сябе, да, вось таму дзяцей трэба трогаць, ну, у сэнсе на руках насіць, гладзіць іх там і гэтак далей. Яны павінны мець гэтую магчымасць да бацькоў датыкацца, да. Калі мы кажам пра тэлефон, ну, скажам, ёсць пазбаўленне гэтага, ну, магчымасці тактильнай, да, што для дзіцяці вельмі важна, асабліва ў малым узросце. Таму дзеці ўсё у рот цянуць, да, поўзаюць, датыкаюцца, бо яны праз гэта вось свет пазнаюць, да, і тэлефон, напэўна, змяняе гэтую, ну, магчымасць гэтага тактильнага дотыку, ну, асабліва, напэўна, дотыку з бацькамі, да, вось гэтай повязі. Напэўна, гэта таксама важна для бацькоў, ну, не можа соцыум толькі выхоўваць дзіця, дзіця ўсё ж такі, мы губляем асяроддзе дзіцяці, да, чым яно займаецца, чым яно цікавіцца, вось, да, вось, таму не трэба гэтую повязь разрываць, мы павінны ведаць, пазнаваць свет дзіцяці. Зразумела, калі дзіця вырастае праз тэлефон, ну, цяжка сказаць, ці мы ведаем каштоўнасці дзіцяці, ці мы ведаем цікавасці дзіцяці, ці калі яно чымсьці дзеліцца з намі, ці мы ўвогуле разумеем праблему ягоную, да, то есть, ну, калі мы з ім не праводзім час, як мы можам ведаць,
што дзіця, якое дзеліцца, можа па свайму па-дзецкаму, што для нас, для дарослых, можа такое павярхоўнае, што гэта сапраўды штосьці важнае ў яго жыцці, па якой прычыне ўзнікла тое ці іншае пытанне, да? І, ну, то есть тут моцна разрываецца гэтая повесць. Ну і на маю думку, да, свет змяняецца, стаў вельмі хуткі, ёсць свае плюсы, свае мінусы, але мне здаецца, ёсць пэўныя механізмы, якія, ну, яны як былі ў Адама і Евы, скажем, да, яны застаюцца ў нас. Ёсць рэчы, якія патрабуюць часу, да. Мы нібыта сталі нашмат хутчэй, усё нібыта быстро развіваецца, але чалавек як сталеў паступова, так і сталее паступова, да, і гэтая хуткасць інфармацыі для дзіцяці нават праз тэлефон, ну, яна можа, ну, скажем, для псіхікі таксама недобра, да, трэба дзесьці і, скажем, на такую умоўна пустыню выйсці, да, вось гэты час разам на прагулкі, дзе не абавязкова размаўляць, што таксама трэба яго арганізму патрэбна, да, калі няма гэтай потоку інфармацыі, але вось ёсць тое жыццё, якое Бог нам даў, вось, і таму, ну, для дзіцяці гэта таксама важна. Я не ўпэўнены, што дзіця выбірае гэтый, скажем, тэлефон, там шмат чаго цікавага, але, напэўна, ну, бацькі здольныя, скажем так, даць штосьці іншае. Усё ж такі, калі вельмі маленькае дзіця, бацькі вырашаюць, да, чым дзіця будзе займацца, чым яго зацікавіць, тым дзіця і займаецца. Вось часам на вуліцы бачна, у нас таксама дзіця паплача, але калі камень знойдзе, які яго цікавіць, то ўжо дзіця зацікаўлена, да, гэта вось справа цікавасці. І тут пытанне, дзе інфармацыі дзіця таксама больш знойдзе. Я, ну, па сабе так лічу, не знаю, Instagram, там, не знаю, YouTube, вельмі шмат інфармацыі, якая проста ідзе, і праз 3 гадзіны я, ну, не дам адказ, што я спазнаў, нічога не спазнаў, да? Галава баліць, вось, стаміўся, а карыснай інфармацыі ноль, вось, а штосьці зрабіць сваімі рукамі, ну, вось, і добры настрой ёсць, скажем, да, і атрымліваеш сапраўды інфармацыю, якую памятаеш, не знаю, ці з размовы з людзьмі. То есть, на жаль, нам не так лёгка карыстацца інтэрнэтам, то есть гэты бясконцы поток інфармацыі, ён не дазваляе нам развівацца як, скажем, асобам, ну, тым больш, калі гэта датычыць дзяцей. Так, вось гэты поток інфармацыі, які ствараецца праз інтэрнэт, мы вельмі шмат інфармацыі бярэм на сябе, і потым не можам штосьці такое аддзяліць асобна, адно ад іншага, і тады і галава пачынае балець, і вось і такой вот фізічны стан такой не вельмі добры. Таму што можна гаварыць для дзіцяці, таксама вось яму будзе цяжэй у гэтым плане. І вось, значыць, усё ж такі з дзіцём больш трэба бавіць часу, чым усё ж такі аддаваць прыярытэт тэлефону. То есть, каб ён пагуляўся, то ўсё ж такі з ім праводзіць час. Ну, да, калі дзеці ўвогуле маленькія, ну, я лічу, што, ну, гэта так, сапраўды, трэба яшчэ больш часу, да, калі ўжо падрастае дзіця, ну, яно можа самастойна чымсьці займацца, але, ну, такім маленькім дзецям, ці ім увогуле патрэбен тэлефон, пытанне, вось, як зацікавіць іх, ну, неяк раслі раней. Зразумела, час змяняецца, ну, я не ведаю, ці дапамагаюць нават мульцікі, можа дапамагаюць. Можна было б спытаць, вось цікава, если былі курсы па выхаванні дзіця, я не думаю, што там будуць прапановы ці сучасных неяк забавак для дзяцей, што там прапановы толькі глядзець, да, то есть больш усё ж такі і практыкаванняў скіраваны на маторыку, да, што для дзяцей важна, ўжо рух патрэбен, да, то есть все нейкія такія сур'ёзныя курсы, яны таксама патрабуюць і руху, і дзеянняў, да, дзе так займаюцца. Ці можа гэта замяніць тэлефон? Ну, наўрад ці, да, то есть галава вроде работает, а астатняе. Ну так, на жаль, тэлефон не можа замяніць поўнасцю ўсе сферы жыцця чалавека, у тым сэнсе, што і маторыка для дзіцяці патрэбна. Вось, і, на жаль, сучасныя мультфільмы, яны не вельмі добра ўплываюць на дзіця, бо маюць такую музыку, па-перш, не вельмі вось добрую, там усё ж такі не класіка, а некая вось так
беліберда, штосьці перамешанае, потым і словы такія вось ні аб чым, ці вось у савецкіх мультфільмах там, мабыць, якось пастроены такі сказ пабудаваны, вельмі такі грунтоўны, а там можа быць песня проста там з двух слоў, якая не мае ніякога сэнса, але вельмі забіваецца у памяць дзіця, і ён можа там паўтараць бездумна. Таму так, вось усё ж такі пытанне, ці патрэбен усё ж такі тэлефон дзіця, то есть яго можна чымсьці і іншым заняць. І дзякую вам вялікі, ксёндз Андрэй, што вы адказалі на гэта пытанне, таму што гэта і актуальна для сучаснай моладзі, бо мы, як тыя, якія плануем пабудаваць сваю потым сям'ю, то мы уже вось можам чэрпаць з гэтых крыніц і вось карыстацца гэтымі парадамі, якія вось вы таксама далі зараз. Ёсць пытанне таксама ад бацькоў, ось як знайсці залатую сярэдзіну паміж гіперапекай, то бок забарона выкарыстоўвання соцсетак і гаджетаў увогуле, крайнасць такая, жорсткі кантроль, і наадварот, уседазволенасць, дзе гэта залатая межа? Ну, напэўна, павінна быць размова. Я ввогуле, то есть кантроль, што такое кантроль, да? Ўсё ж такі бацькі павінны адчуваць, што ў нас не кантроль, у нас апека дзяцей, да? То есть мы жадаем не кахоўваць іх, да? То есть дзіця, якое не сталае, нейкіх небяспеках і так далей. Калі ўжо справа падлеткаў, ну, трэба размаўляць, ну, не то, што на роўных, а дзіця павінна адчуваць, і падлетак адчуваць нейкую сваю асабовасць, павагу да сябе, да свайго часу і так далей. Немагчыма хаваць ад усяго, да? Вось найчасцей гэта прыносіць шкоды, і датычыць гэта дарослых людзей. У нас, напрыклад, у семінары па-рознаму было, у мае часы добра было, розная практыка была, але вось чым больш кантролю, вось дарослыя людзі, да, ўсё разумеюць, чым больш кантролю, тым менш нейкае сталенне чалавека у сэнсе духоўным і як асабовасці, да, нібыта ўсё пад кантролем, ўсё можна прапанаваць, неяк направіць, але калі чалавек гэта не выбірае, ён сталее як асоба, да. Вось, можа не робіць памылак, пакуль яго кантроляць, але калі перастануць, ён здольны да асабістага нейкага выбара, да. Бог вельмі моцна шануе свабоду чалавеку, дазваляе нам грашыць, да. Можа і нам тут не справа, што захвочваць да граху, але дапускаць, што да, чалавек можа выбраць недабро. Вось ён свабодны, калі гэта не небяспека яго жыцця, ну яго такі выбар, ягоная памылка, вось ягоны вопыт, які ён зможа чэрпаць, да. Недаўна чыталі прыпавесць пра міласэрнага айца, да, у касцёле, дзе бацька здольны адпусціць сына. Мог бы не адпускаць, ведаў, напэўна, што станецца, разумеў, што наўрад ці чалавек не сталы здолее развіць бізнес, да, неяк памножыць сваю маёмасць. Але, ну, такі выбар дарослага чалавека, і я лічу, гэта вельмі правільна, да, дазваляць вось чалавеку вырашаць свой лёс. Зразумела, калі гэта дзеці, ну, чым больш сталы, тым больш павінны мець свабоды, чым менш, тым менш, бо дзеці не заўсёды, ну, скажем, не ўсё можна растлумачыць і не ўсё здольныя неяк крытычна ацаніць. Вось, тут павінна быць размова, зноў жа кажу, павінна быць адчуванне нейкай адказнасці. Калі разумеем, што, ну, скажем, прычыніцца нейкі боль дзіцяці дапусцімы, можна даць на памылку чалавеку, вось, каб на сваім вопыце разумеў, што гэта не забарона бацькоў, гэта не бацькі так вырашылі, але таму што гэта можа прычыняць боль, нейкія мець наступствы, каб на ўчынках неяк фармаваць дзіця. Вось. І тут я бы даваў гэтую свабоду, нейкую мяжу, дзіця павінна адчуваць, кожны з нас павінен адчуваць нейкую павагу да сваёй асабовасці, да сваёй свабоды, і разумець, што, ну, пакуль дзіця, ёсць нейкая адказнасць бацькоў за яго, і таму бацькі ставяць пэўныя ўмовы
для яго не ведаю там домой вяртаецца там у 10, да, таму што бацькі за гэта адказваюць, да, што вось ёсць такія правілы, вось і бацькі нясуць адказнасць не таму што яны так жадаюць, пакуль што чалавек за гэта не адказвае, да, яны адказваюць, ставяць такія умовы і праз нейкую размову вось даюць зразумець, што не мы так вырашаем, бо мы дарослыя, скажем, бо мы так хочам, да, але таму што мы несем такую адказнасць, пакуль такі будзеш больш дарослы, будзеш больш мець і так далей. То есть такім нейкім чынам я ж больш бы ўсё ж такі вось змяняў бы тэрміналогію, да. Зразумела, тут не справа толькі слова, але для дзіцяці, да, што гэта не кантроль нейкі, але вось ахова, апека, да, што мы жадаем вось цаніць асабовасць, жадаем не апекавацца, да, пакуль чалавек не сталы, а не кантраляваць ягоныя дзеянні, вось за якія ён сам адказвае. Мая матуля калісьці даўно яшчэ размаўляючы са мной, і ўжо больш дарослы быў, то есть яна таксама, можа дзесьці чытала, гэтага не ведаю, то есть жадала пазнаць нашай цікавасці як дзяцей. Мне здаецца, вось з дзецьмі таксама трэба вось не то, што па-дзіцячаму размаўляць, а разумець, чаго яны жадаюць, да? Калі гэтыя жаданні глупыя для нас дарослых, можа для дзяцей яны не глупыя, да? Калі яны не шкодзяць, чаму не дазволіць дзіцяці рэалізаваць нейкія яго памкненні, якія можа праз тыдзень скончацца. Ну і дзякуй Богу, чалавек атрымаў пэўны вопыт, вось добра яго завяршыў і разумееш, што яму гэта больш не патрэбна, напэўна, ў жыцці і стаўленне асобы гэта таксама вельмі важна. Дзякуй вялікі, ксёндз Андрэй, это вельмі цікавае меркаванне, мне оно вельмі падабаецца, таму што сапраўды вось трэба цікавіцца жыццём свайго дзіця, вось як вы сказалі, як ваша матуля, вось як бы у якімсьці сэнсе стаць на яго ўзровень. То есть пабыць сябрам для свайго дзіця. Ёсць тут таксама пытанне, калі вось мы ўсё ж такі правяраем тэлефон дзіця, то можа мы можам зрабіць гэта тайна, каб яны не ведалі, ці будзе гэта лепш для яго, ці будзе гэта карысна? Ну, касцёл у сваёй навукі кажа, што ну, то есть хлусні не існуе апраўданай, да, то есть чалавек пакліканы да праўды, мне здаецца, ўсё ж такі, ну, адносіны трэба будаваць на даверы, на размове, чым вось на нейкім падмане. Ну, ўсё мае наступствы, да, то есть калісьці гэта выйдзе, і найгоршае, што прыносіць падман, гэта нейкія раздзяленне і недавер адзін да аднаго. Калі штосьці не будзем ведаць, скажу, калі гэтая небяспека не датычыць жыцця чалавека, у сэнсе жыцця альбо смерці, то ну памылка там ці штосьці, гэта можна ў рукі Божыя даручыць. Вось Бог неяк выправіць у сваёй, скажем, такой Божым провідзе. Часам тое, што нам здаецца трагедыя, насамрэч таксама справы не вельмі, скажем, такія трывожныя. Калі бацькі абмяжоўваюць карыстанне тэлефонам, ну, дзеці таксама могуць бачыць, што бацькі таксама абмяжоўваюць карыстанне для сябе, да? То есть, калі аргумент гэта для вучобы, не ведаю, для добрага настрою, не ведаю, ці для часу для сям'і, то дзеці таксама бачаць, як бацькі адкладаюць тэлефон і кажуць, што ну, вось час для нас, да? Што у нас там сумесны выхад, і вы з намі ідёце, і мы тэлефоны заставляем, вы заставляеце, да? Што гэта не толькі што дзецям нельга ў тэлефоне, а бацькі там заўсёды і на сняданню, і на абедзе, да, вось маюць, бо яны дарослыя. Вось такое, мне здаецца, ўсё ж такі дзяцей не надта выхавае. Вось ёсць яшчэ такое цікавае пытанне. Што рабіць, калі падлетак ну ось зусім не ідзе на кантакт, вось не так норм, і ўсё гэта можа быць такім у пераходным узросце часцей за ўсё. Вось і што рабіць, калі вот гэта вот пытанне ёсць ад падлетка таксама. Што рабіць, калі бацькі занадта моцна кантралююць і ўвогуле паводзяць сябе агрэсіўна? То есть, ну, мабыць, закрываецца дзіця на бацькоў у такім сэнсе. Ну, з падлеткамі, напэўна, складана гэты вось узрост. Ну, кажуць, усё ў свой час, да, то есть надо даць дзіцяці пабунтаваць, да, супраць бацькоў. Не думаю, што там вялікая трагедыя будзе, вось былі перыяды, былі ціготы, эма былі. Ну,
жадаў дзіця красіць валасы, ну хай красіць, ну калі гэта не шкодзіць здароўю, скажем, да, то есть там не співаецца дзіця, то есть ад чагосьці трэба агароджваць і прынамсі неяк размаўляць, але калі гэта штосьці такое больш для нас дзіўнае, ну няхай бунтуе, вось трэба даць нейкую павагу, зразумела, ёсць нейкія нормы. Тут, напэўна, варта неяк сачыць, хто з'яўляецца аўтарытэтам для дзіцяці. Ну, зразумела, што мы не выберем, але ну, дзіця ў падлеткі шукае іншых, да, то есть не бацькоў, але тых, каму будзе давяраць. Да, і варта вось ведаць, хто гэта, калі гэта добрыя людзі, то можна быць спакойным. Вось, і ну такі час нічога не зробіш, ёсць розныя ўзросты чалавека, якія таксама вельмі складаныя, і это і пачатак сямейнага жыцця, напэўна, таксама нялёгкі, да, і дрэнна было б, каб бацькі кантралявалі маладую сям'ю, да, ну так будзе шмат памылак, ну што зробіш, вось трэба, каб чалавек неяк сам сталеў, тое самае з падлеткам, які бунтуе. Напэўна, тут ўсё, што у перыядзе, скажем, чалавека, это ўсё, што закладзена ў дзяцінстве, да, то есть калі была гэтая атмасфера дыялогу, да, былі нейкія ўмовы на магчымасць размовы з дзіцем, напэўна, штосьці застанецца, да, то есть калі падлеткавы ўзрост, да, ўсё ж такі тыя прынцыпы, да якога дзіця прыстасавалася, што ў сям'і там дзеляцца чымсьці, размаўляюць, то наўрад ці яно ўсё вось у адзін момант скончыцца і больш не будзе, да, то есть штосьці павінна рэфармавацца, зразумела, нейкія ўмовы паставіць сумеснага быту, і я думаю, што дзякуючы Божай ласкі гэта ўсё перажыць магчыма. Калі не было спачатку гэтага, настаў перыяд, не было размовы, падлеткавы ўзрост, бунту, ну зразумела, тады цяжэй, вось што рабіць, ну напэўна, праз забароны, пакаранні, да, гэта таксама вось недобрая магчымасць. Трэба шукаць нейкага дыялогу альбо шукаць дыялогу праз нейкага аўтарытэта. Да, вось, калі ведаем, што ў дзіцяці там нейкі аўтарытэт ёсць, праз яго нейкім чынам вось, не пытацца выхоўваць дзіця, але проста вось сачыць за тым, каб дзіця, скажем, правільна развівалася. І можа быць з нашага боку нейкая павага да дзіцяці, скажем, падлетка, наадварот, пачне будаваць нейкія адносіны з намі. У нас вось была жанчына, размаўляў, я там, хлопец уже не маленькі быў, уже вучыўся ў універсітэце, вельмі перажывала, што он длінныя валасы насіў. Ну, зараз не носіць. Ну, перажыў чалавек, скажем. Ну, я кажу, што для нас часам трагедыя. Ну, чалавек перажыў, трэба зразумець. Вось узрост такі, да, і можа больш разумець чалавека, прыняць яго, вось, і гэта неяк дапаможа будаваць. Адносна падлеткаў, калі іх бацькі не разумеюць, напэўна, тут цяжэй, дзіця ўсё ж такі не самастойнае, бацькі маюць большы ўплыў на дзіця. Часам і маладой сям'і цяжка з бацькоўскіх такіх, скажем, апекі гіпер выйсці, да, там прасцей з пункту гледжання, бо людзі ўжо дарослыя, скажем, дзесьці працуюць, часам няма магчымасці жыць дзесьці, таму такія повязі таксама непарушальныя. Але там і там складана, да, бацькі, якія ўлазяць у асабістае жыццё, што найчасцей руйнуе і маладую сям'ю і так далей, што казаць ужо о непаўналетніх. Што рабіць? Ну, ёсць добры прыклад Святога Евангелія, да, дзе Езуса насамрэч незразумела сям'я, вось, але, як кажа нам Евангелія, быў паслухмяны сваім бацькам, да, ўсё ж такі гэтую паслухмянасць да бацькоў трэба праяўляць, да, вось, бацькі штосьці жадаюць, трэба пытацца з імі аб чымсьці размаўляць, вось, пытацца даносіць свае жаданні, да, не столькі наезду на бацькоў, да, што яны не слухаюць, але казаць пра, можа, тыя перажыванні сэрца, да, што ну, не ведаю, чаго датычылі, да, ці мае мары, ці мае працы, што бацькі не ведаю, жадаюць, каб я быў праграмістам, я жадаю быць лекарам, да, што трэба даносіць, што ну, вот, мае жаданні такія, вось так хочацца там лячыць людзей, да, вось такія мае прагненні, да, вось, але дзесьці саступаю, тут не справа, можа, вучобы, да, бо на вучобе, можа, трэба больш настаяць, як чалавеку гэта лёс, у іншых нейкіх справах, да, што ад чагосьці адмаўляемся, ад нейкіх паездак з сябрамі, да, вось, калі гэта вельмі моцны канфлікт, але нейкім чынам не маніпулюем бацькамі, але дзелімся тым, што ну, для нас гэта важна.
і гэтак далей. Ну, толькі нейкай ўсё ж такі лагоднасцю, паслухмянасцю, бо толькі спрэчкі, ну, на жаль, яны не будуюць, да, калі мы ультыматумы ставім. Тое самае з боку бацькоў, да, то есть ставіць ультыматумы дзіцяці, не слухаючы. Можа, гэта і правільна з пункту гледжання не ультыматума, а нашай паставы, бо мы там дабро даём, праўда на нашай баку, у нас вопыт ёсць. Але, калі дзіця, гэта не яго, а мы толькі ставім, бо так правільна, гэта таксама не прыносіць плёнаў, да. І Бог дае нам свабоду, і мы ўсё ж такі павінны гэтую свабоду цаніць. І напрыканцы хацелось бы у вас запытаць, ксёндз Андрэй, чаго вы пажадаеце і параіце ўвогуле нашым радыёслухачам і тым, хто глядзіць нас, зважаючы на гэту тэму, якую мы сёння абмяркоўвалі? Напэўна, неяк не то, што палюбіць сябе, да, то есть памятаць, што мы дзеці Божыя, прысвячаць час для сябе і для сваёй асобы, да, ўсё ж такі сацыяльныя сеткі, інтэрнэт, яно не вылучае нас як асобу, да, і не будуе. Мы там у патокі раствараемся, і, на жаль, гэта не заўсёды часам дае нам будаваць і пазнаць сябе, да, як асобу. Добра, што наша маці касцёл з такім шматгадавым векавым вопытам, святое пісанне, сапраўды нас добра выхоўвае, да? Мы маем зараз час Вялікага посту, час нейкіх адмоваў, і гэта таксама добрая нейкая вучоба сябе. Я б раю таксама да нейкага посту ісці, скажем, не толькі ад ежы, адмаўляцца ад нейкіх нашых штодзённых звычак. Што гэта дае? Бо калі мы, скажем, тэлефон адкладаем, можна сабе адказаць, наколькі рэч гэта для мяне важная, да? То есть, калі я без тэлефона калоціць, то варта, напэўна, над гэтым працаваць, да? Калі там адмаўляюся ад нейкага хобі на некаторы час, да? Для гэтага ёсць Вялікі пост, гэта таксама нейкі досвед мяне асабіста, да? То есть, добра гэта практыкаваць, пакуль не настала трагедыя, скажем, мае асабістай, да, нейкай залежнасці, карыстацца тым, што прапануе касцёл. Можа, не заўсёды разумеем мудрасць касцёла, але з гэтага чэрпаць і з гэтага узрастаць, як, скажем, дзеці Божы. Добра, дзякуй вялікі, ксёндз Андрэй. Гэта была перадача, дзе мы размаўлялі з князём Андрэем, які з'яўляецца душпастарам моладзі ў мінскай мігрёўскай архідыяцэзіі. Размаўлялі на тему соцсетак. Таму, паважаныя тэлерадыёгледачы, дзякуем вялікі за прагляд, за праслухоўванне. Жадаем вам прыемнага настрою, усяго самого найлепшага. Аставайцесь з Богам. Хвала Езусу Хрысту. Хвала навекі. Убачымся з усімі ў сацыяльных сетках.